Мои дорогие парафияне, умилованные у Христе Пану, браты и сестры, мы прослухали с вами Евангелие от Матвея сегодня, сцену перамянення Пана. Не хочу углубляться у саму эту сцену, а больше сконцентрировать увагу на іншим місці сьогоднішніх читання Слова Божого, менавіта а момент розділення терпіння дзеля Євангелія. Але распачну з гэтай сцэны перамянення, чаму прыпомню, як Пётр якраз такі адрокся Езуса і зламаўся падчас сустрэчы з цярпеннем свайго настаўніка. Калі Езус перамяніўся, мы сёння з вами праслухалі, і ўбачылі Пётр, Якуб і Ян, сцэну яго перамянення, убачылі ў славе Божага Сына, тут яшчэ і Майсей, Ілья прыступілі, да? То Пётр перажыў такую эўфорыю, не ведаю, экстазу такую своеобразную, да? І так в энтузіазме кажа: «Пане, добра нам тут быць, добра нам тут быць. Калі хочаш, зраблю тут 3 шатры, адзін для цябе, для Майсея і для Іллі». Убачыўшы славу, да, ён восхитился этим. И, конечно, слава и пробывание с Господом – это той момент, в котором хочется застаться навеки. Да? И так нас чакае слава Божия в небе, потому что Иисус нам обещает. Да? И Петр вот в этом энтузиазме, да, вау, он такой восхищенный, да, так, все, можно и тут остаться. Да? Але до хвалы треба еще дойти. І Єзус не просто так вивів їх на гору Табор перед своїми покутами, для того, каб умацаваць іх сэрцы. Але нават і гэта не памагло Петру до конца. Успомнім, як Єзус быў сведкам суду, як Єзуса пачалі гнаць з сада Олівнага ўжо, да? Як Єзус быў паддадзены пакутам, і ён бачыў настаўніка ў цярпенні, і ён спалохаўся і адрокся Езуса. Сустрэўся з цярпеннем, яшчэ не до конца ён нават паняцця не меў, што Езус перажываць будзе далей. Нават пачатак цярпення Езуса ўжо зламаў Петра. І ён кажа: не ведаю яго. В 3 разы выракся. Езус яго папярэдзіў, што Пётр, бо той крычаў жа яшчэ: «Я, Пане, за табой пайду куды хочаш». Вось, але адрокся, да? Потым пакутаваў Пётр, і гэта цэлы момант яго навяртання важны. Не? Пётр ўсё ж такі меў любячае сэрца, і гэта яго ўратавала. Але хачу сканцэнтрыраваць увагу на гэтым, да, што вось пачатак цярпення для Евангелия Пётр ужо не здаў экзамен. А сколькі нас не здае экзамен у часе цярпення, у часе выпрабавання? А колькі хрысціянаў увогуле не хоча нават і казаць пра некае цярпенне духоўнае, пра некае змаганне, што трэба нешта рабіць, нешта трэба ад сябе вымагаць. Не. Д'ябал прапануе камфортнасць. Д'ябал прапануе сёння роскаш, мінімум цярпення. Хаця потым сам дае цярпення людзям яшчэ больш, нішчыць іх. Да? І мы, да, задумаемся, вот Великий пост, мы пра крыж молимся, разважаем, спеваем, да, на крыжовым шляху, удзельнічаем у разважаннях Пана. Да? Але гэта, як на пачатку імшы сказаў, это не толькі мае некія тэарэтычныя разважанні. Это мой духовный уклад. Может так статься, что я сустрэнуся с цярпеннем дзеля Евангелия тваром у твар. И Павел апостол, сегодня другое читание, Павла до Тимофея, яго вучня, и кажа: «Наймилейший, долучися до цярпенняў дзеля Евангелия, паводле моцы Бога, які уратаваў нас
і паклікаў святым пакліканнем не за нашы учынкі, але паводле ўласнай пастановы і ласкі, дадзенай у Хрысце. Бог нас паклікаў. Чуеш, хрысціянін? Мяне і цябе Бог паклікаў удзельнічаць у цярпеннях Езуса для Евангелия. Мы самі спасаемся, але мы удзельнічаем у гэтых цярпеннях дзеля Евангелия. Што значыць дзеля Евангелия? Это ламаць сябе во многіх справах. Нашы гардыні, наш эгоізм заклікаў нас усіх на пачатку Великага посту, каб мы ішлі шляхам пакоры і паслухмянасці. Это і ёсць цярпенне дзеля Евангелия. Таму што моя людская логіка і мой розум гаворыць іншае. Калі я сустракаюся з жыццёвымі абставінамі, якія для мяне некамфортныя, логіка моя, маё мышленне кажа: уцікай ад гэтага. Альбо бараніся, не прымай. А Евангелие кажа: нясі крыж. І гэта цярпенне. Сужанства – гэта крыж. Святарства – гэта крыж. Манаства – гэта крыж. Хвароба – гэта крыж. Дзеля Евангелия, по-евангельски, не по нашему чалавечаму мышленню, по-евангельски трэба сустрэцца з цярпеннем, перажываць яго з Езусам. Не праз бунт і нараканне, а праз пакору і паслухмянасць волі Божай. Прывяду вам некалькі прыкладаў духоўнага цярпення, якое трэба узяць, калі хочаш аздаравіцца. Я сколькі кажу пра прабачэнне, да? Але вялікі працэнт хрысціян мяне чуе толькі галавою. А ксёндз Мікалай добра кажа пра прабачэнне, это важная тэма. Але калі сустракаецца ў практыкі з гэтым чалавек, ён не хоча і пальцам двінуць, бо ён ужо ў страху сваім баіцца нават пайсці ў мінулае, каб успомніць крыўды, напрыклад, на бацькоў сваіх. Таму што там трэба пакапацца. Это цярпенне, што это? Нічога прыемнага ў тым няма. Але калі хочаш усім сэрцам глыбіні душы вымаліць прабачэнне свайму бацьку альбо маці і сэрцам пачаць любіць, то надо гэты шлях прайсці. Это цярпенне. Для Евангелия. Калі хочаш жыць Евангелием, прайдзі праз гэты шлях. Ойча, я столькі гадоў жыла, каб гэта забыць, а вы мне кажаце, што мне трэба туды ісці. Ну так. Як ты можаш забыць крыўды? Ты пытаешься іх забыць. А іх трэба прабачыць. Іх трэба выплакаць, вымаліць, выцерпіць з Господом і атрымаць прабачэнне. Это шлях цярпення. Прымаць другога чалавека з яго немачамі і слабасцямі. Езус кажа: любі ворагаў. Калі ваша справядлівасць не пераўзыдзе справядлівасці фарызеяў, кніжнікаў, царства Божа не войдзеце, Езус кажа, да? Ну, Езус прыгожа кажа: але як гэта зрабіць? Трэба далучыцца да цярпення ў дзеле Евангелия. Трэба вучыцца гэтаму ў Езуса. Это не просты шлях. Прыняць чалавека з яго ненавісцю, з яго злобай, з яго агрэсіяй, да, і прабачыць і благаслаўляць яго. Это цярпенне дзеля Евангелия. Даць сведчанне сёння ў свеце, дзе пост, не пост, кого там пост касаецца? Які працэнт сёння касаецца хрысціян ад перажывання посту? Ну, практыкуючыя католікі, там, праваслаўныя.
оцерковленные, да? Так, якби посту не було. Але ти у своїм осеродді адмовляєшся ад нечага і кажеш: не, вибачайте, я зараз у юбілеях не удзельнічаю. Зараз пост, не? Ну, я зараз обмежовуюся, там, матом не ругаюся, не? Закурим, давай на не, пробач, я в пості адмовився від сигарет. Не? Это что? Это терпение діля Євангелія. Ніби прості речі, але це терпіння. Це треба дати свідчення публічне, що ти християнин. Ідучи мимо костьола, схилить голову, чи там пережагнатися, перехреститися, це свого роду свідчення. О, набожная пошла. Так. Так ніби дробні речі, але на самій справі це терпіння діля Євангелія, це свідчення. У першым чытанні кнігі быцця мы пачулі гісторыю Абрама, которага Бог клікаў. І паглядзіце, як Абрам паверыў Богу. Выйдзі, кажа, са сваёй роднай зямлі, з дому твайго айца, у зямлю, которую я табе пакажу, кажа Бог Абраму. Но вы представьте, вот каждый из нас, сидим дома, да, и чуем таки голос. Федя, остав свой дом, остав своих батьков, родных, иди туды, куда я тебе скажу. И каже Бог: учиню з тебе великий народ, буду благословлять тебе, узвеличу имя твое, станешь благословленным. И будуть благословлены от тебе все племена земли. Вышел Абрам, як загадав йому Пан, поверил и пошел. Деля Евангелия, которого еще не знал. Голос Божий, то есть Евангелие. Бог нам каже про слово свое: да? Перестань враждовать, перестань зайздростить, перестань зловаться. А чому я повинен это робить? Не робить, да? Мне дают повод. Мне дают повод. И мое человеческое мышление, да, это что? Это логика, зуб за зуб. Як ти до мене, так і я до тебе. А Слово Боже каже інакше. І що мені треба робити? Терпеть для Євангелія. Хочеш отримати благословення? Ламай свій егоїзм. Бог узнагородить у свій час. Тому, моя хороша, задумаємося, да, чому Павел, апостол, каже своєму учню: ну, мусиш долучитися. Хочеш бути учнем апостола, мусиш долучитися до терпіння Євангелія. Християнин – это той, который йде шляхом Єсуса. Іншого шляху нема. Ми з вами у Страсну П'ятницю будемо до крижі йти. Цілувати криж. Іншого шляху нема. Тому нам треба просити у Господа цієї ласки, да? Пане, я хочу наслідувати Тебе. Зараз будемо удзельничати в ахвярі Єсуса. Єсус дає нам своє тіло і кров і каже: беріть і їжте, це моя плоть, я для вас. Для чого ми споживаємо тіло і кров Пана? Это не для того, чтобы, знаете, некий обряд религийный выполнить, отрымать любовь, которую я повинен нести в этот свет. Терпеть разом с Иисусом деля Евангелия Божьего. Нести свідчення. Ніщо, мои дорогие браты и сестры, не дає большего свідчення, чим терпіння з любові, якою ти робиш. Люди оценивают нас не по многословию, нашу веру, наше покликание, а по конкретных чинах любови. Коли я нечем жертвую,
и терплю ради любви, это наибольшее сведчение. И человека переверне сердце и мышление, коли он это досведчит. От тебе, как от христианина. Что ты с любовью идешь на многие жертвы. Тому у нас czasami nie ma takiej głębokiej praktyki wiery, да, что świadczenie у нас слабое. Люди не бачать плодов любови. Поэтому не бойтесь терпения для Евангелия, а умейте их оферовать Богу. Плоды будуть у свой час. Пане, навчи нас тої верності, яку ти мав і маєш, і даєш ласку тим, хто тебе наслідує. Amen.